концерты на районах и марши по выходным. Не знойдется ніводний, хто б не шпацировал. Стяг займел кожный район, бел-червоно-белый он. И граффити миллионы ОМОН замалявал. Держава для народа, калі коротка мордар. Народ пакуе твердо, ці ў бус, ці ў аўтазак. Той, хто бегать здольны так, як, да прыкладу, Сайгак. Відаць, той мае шансы, астатнія ніяк. Аракелян 15 суток, Такінданг 15 суток, Маляваныч 9 суток, карацей у іх аншлаг. Калі вас больш за двое, рыхтуйцеся да бою. У сэнсе лёгка могуць на мокрыя плыч збіць работягу і спартоўца, педагога, навукоўца, ды ўсіх каго заўгодна, а потым засудзіць. Суды працуюць спраўна, штодня дзясяткі справаў. Ці штраф, ці то цюрагу выпісвае суддзя. Хто сядзіць, хто адсядзел, вось такі у нас падзел. У нашай сінявокай краіне для жыцця. Аракелян 15 суток, Такінданг 15 суток, Маляваныч 9 суток, карацей у іх аншлаг. Ежелинкова 12 суток, Груздилович и Павленок, Ганин, Краучанка и Щецкий, безліч лекараў, музыкаў, і спартоўцаў, і студэнтаў, і рабочых, і актораў, і айцішных адмыслоўцаў, навукоўцаў, бізнесоўцаў, карацей у іх аншлаг.